За советскімі часамі я аб гэтым ніколі не думаў. Ну, геаграфічна, безумоўна, я лічуся заўсёды еўрапейцам, але пытанне ж, напэўна, тычыцца не толькі геаграфіі, але і ментальнасці маёй. Так вось гэта пачало адбывацца, напэўна, калі Беларусь пачала становіцца незалежнай краінай, альбо да гэтага ўжо пачалі складацца пэўныя перадумовы. Вось менавіта напрыканцы 80-х гадоў, калі я пачаў думаць, а па якім шляху пойдзе мая краіна, вось я стаў задумвацца. Праўда, не магу сказаць, што мне доўга і цяжка прыйшлося вырашаць, які будзе гэты шлях. Перш за ўсё, гэта, канешне, гуманітарныя каштоўнасці, потым культурныя каштоўнасці, потым, напэўна, узровень жыцця. Ну, шмат што кажа, безумоўна, і геаграфія, і гісторыя, і культура. Але тое сёе, на жаль, пакуль што не сведчыць аб нашай еўрапейскасці. Я маю на ўвазе менталітэт грамадства, якое ў масе сваёй пакуль што да гэтых еўрапейскіх каштоўнасцей яшчэ не прызвычаілася. Таму ось галоўная задача якраз у тым і заключаецца, каб асноўную масу менавіта нашага насельніцтва нейкім чынам да гэтых каштоўнасцей далучыць. Ну, што зрабіць, я ўжо казаў, гэта патрэбна змяніць менталітэт асноўнай масы пакуль што нашага насельніцтва. Тое, што значная частка, нават большасць зараз на пытанні сацыялагічныя адказвае, што яны больш схільны да Еўропы, чым да Расіі, гэта пакуль што, на жаль, нічога не азначае, бо тыя людзі, які большасць з тых людзей, хто так адказвае, не ўпэўнены, што яны ведаюць дакладна, што такое Еўропа, што гэта цяжкая праца і вялікая адказнасць, а не толькі вялікі дабрабыт. Ну а наконт еўразвязу, ну калі б гэта быў сённяшні еўразвяз, так напэўна так. Але, як мы ведаем, беларускі шлях да Еўропы будзе доўгім і цяжкім, калі яна нават пачне рухацца ў гэтым накірунку. І за гэты час еўразвяз таксама абавязкова зменіцца. Ось які ён будзе тады, я сказаць не магу. Таму я не выключаю, што праз 20-30 гадоў, калі гэта пытанне паўстане рэальна, тут адказ можа быць і адмоўны. Ну, вось якраз я і спрабую ў меру ўласных магчымасцяў гэтым займацца. Пішу артыкулы на тэму, як Беларусі варта суадносіцца з Еўропай, як Еўропе варта ставіцца да Беларусі. Карацей кажучы, спрабую хоць крыху змяніць той самы беларускі менталітэт. Ну, тут ужо казалі, можаце выкрасліць, што трэці шлях вядзе ў трэці свет. Няма ніякага фактычна трэцяга шляху. Ёсць альбо рынкавая эканоміка і дэмакратыя, альбо іх няма. А трэцяга не існуе, таму тут няма чаго разважаць доўга на гэтую тэму. Ну, ведаеце, калі б еўразвяз паставіў сабе такую задачу, першасную, вось, галоўную задачу зрабіць Беларусь дэмакратычнай краінай, я мяркую, што ўжо б мы жылі ў іншай дзяржаве. Але я баюся толькі, што не атрымалася б тут так, як з незалежнасцю, якую мы атрымалі, не заслужыўшы фактычна яе, яна нас звалілася ў вялікай ступені ў усялякім разе. Таму Еўропа павінна дапамагаць Беларусі, безумоўна, недзяржаўным арганізацыям, грамадзянскай супольнасці ў першую чаргу. Але збольшага гэтая дапамога павінна якраз быць накіраваная, ізноў жа на тое, пра што я казаў, на змену менталітэту.